прыйдзе вялічка з чырвоным яечкам. Кажуць пра Вялікдзень. Вясновы час, калі дзень стаў вялікі, роўны ночы і працягвае расці далей. На Вялікдзень мы фарбуем яйкі і прыгадваем пачатак жыцця, стварэння самога нашага свету. Пра тыя часы распавядае паданне, пра тое, як адразу было вялікае мора, а ў ім збіўся вялікі камень, і ў той камень пачаў біць. Раздзялілася зямля і вада, з'явіўся першы чалавек. Яйка, якое мы фарбуем у чырвоны колер і ўпрыгожваем узорамі на Вялікдзень, а таксама і на Юр'я, і нават на Тройцу, усе вясеннія святы, нагадвае пра тыя старажытныя падзеі. Бо яйка саму формуе, як той першы камень, у які біў пярун. Гэта варта ўспомніць, калі гуляеш у біткі. Цік, цік, цік. У бітках перамагае нібы той, чыё яйка мацнейшае. Хто раскалоў шкарлупінку ударам свайго яйка у яйка іншага. Сёння майстар Цэнтра традыцыйнай культуры Вера Календа пазнаёміць нас, як можна зрабіць у форме яйка цацку-бразготку з гліны. Гэтакая цацка можа быць добрым падарункам на Вялікдзень і дзецям, і дарослым. Добрый день. Вот прыклад нашей цацкі-бразготкі і трошку там бразгочкі. Рабіць мы будем з гліны. Я папярэдне яе ўжо перамяла. Вось яшчэ нам спатрэбіцца такая форма для таго, каб адціснуць ёй палову яйка. Стэкі, пензлік. Так, што у нас шлікер. Гэта гліна, разведзеная з вадзічкай. Вось, сама глінка. Мы берем кавалочек и формуем шарик. Смещаем его в нашу форму и расплющиваем. Расплющиваем и равномерно растягиваем по форме. Імкнемся до того, каб стеночка нашего яйка она была однолькавая усюды. Дзе глінавасць она выступила з формы, мы подравниваем с дапамогай стэкі. Краёчки. И бачым, что у нас тут. Здесь стеночку можно еще подровнять. Так. Теперь нам треба достать палову нашего яйка. Гэта робім з дапамогай гліны мягенькой. Ось, она приклеивается и достается. Такой, як палова от киндер-сюрприза. Так. Гэта месца у нас будзе злучацца з другой паловай. Яго нам трэба наштрыхаваць стэчкай, такими штришочками, надрапаць добренько. Каб яно пасля у нас не развалілася на две паловы. І адразу можам намазаць шлікерам, каб краешак не сох. Таким же чином мы робим другую палову. Шкрани. Пробуем достать. Так, осторожненько, как не помять. Вот другая наша полова. И снова же мы драпаем краешек. Намазываем шликер. Вот наши две половы. Теперь нам треба не забыть, как у нас атрымалася гэта бразготка, не просто яйка. Мы некалькі таких, може парочку кавалочков глины невеличких. Мы их покинем внутри. И теперь мы их осторожненько излучаем, притискаем
один до одной. Ось, і так само гэта все асцярожна робім, каб не памяць, бо яно даволі мяккае. Включаем, і шов у нас такі ось атрымаўся. На месцы злучэння мы яго трошечку замазваем. Можем выкарыстоўваць нейкі такі гладкі стэк, калі глінка мягкая. Дзесьці бывае уже подсохла, можем пальчик смочить водичкой и так само загладить там патрэбнае нам месца, калі там трэшчынка з'явілася ці некая жмотинка. Паступова даводзім да патрэбнага нам стану. Гліна у нас мае такую уласцівасць, што калі яна высыхае, пазбаўляецца ад вадкасці, яна памяншаецца ў памерах. І калі у нас унутры паветра, то есть полая у нас форма наша, вось, і яна будзе памяншацца, калі сохне, калі будзе у апале, вось, паветра будзе імкнуцца наружу, і можа адбыцца трагедыя. Вось, таму нам абавязкова трэба зрабіць дзірачку. Ну, мы яе так унізе зробім. Воздух будзе выхадзіць, паветра, і будзе хутчэй сохнуць, і мы не будзем баяцца, што яна у нас пашкодзіцца. Цяпер мы можам яго задэкарыраваць, нанесці ўзоры, арнаменты. Вось, гэта можна зрабіць з дапамогай стэкі, а можна высушыць, абпаліць і пасля ўжо расфарбаваць, там, напрыклад, палівай. Да, вось як такі варыянт. То ўжо пасля наносіцца узор. А можам прадрапаць такі вось узор такім чынам. Ну, напрыклад, да, зробім такое, як сонейка. Можем по краям какой-нибудь такі узорчик зрабіць. Для аздаблення мы можем выкарыстоўваць узоры, якія традыцыйна выкарыстоўваюць у пісанкі. Да? То есть, калі распісваюць з дапамогай воска, ці калі робяць драпанкі, яйкі. Вось што ў нас у выніку атрымалася. Два такіх яйкі. Гэта мы рабілі з дапамогай гіпсавай формы. Цяпер іх трэба высушыць. Калі высахнецца, оно посвятлее. Такое цвярдзейшае. Ну, пасля апалу оно стане такім рыженькім. Так. Можна таксама, калі ёсць магчымасць, палівай аздобіць. Так. Ці падтаніраваць як нейкай фарбачкай. Можно оставить такое терракотовое яйко, цікавое, ці затерти фарбочку у наши продрапанные рисочки. Все.